Лепшую вясковую сям'ю выбіралі ў глыбокім. Тут прайшоў фінал юбілейнага 10-га рэспубліканскага конкурсу «Ладар вёскі». За тытул змагаліся 6 сем'яў, пераможцы абласных адборачных тураў. Нашы карэспандэнты сталі сведкамі забаўляльнага відовішча, здаровай канкурэнцыі і станоўчых эмоцый. Глыбокая сабрала лепшыя маладыя сем'і з усёй рэспублікі. Менавіта тут, у 2007 годзе, зарадзіўся гэты унікальны праект, які пераўзрушоў межы раёну і стаў папулярным па ўсёй краіне. За 10-годзе ён аб'яднаў больш за 11 тысяч маладых сем'яў. Маргарыта Герасімёнак з аграгарадка Ломашы Глыбоцкага раёна ў ліку ганаровых гасцей на свяце. Менавіта яе сям'я стала пераможцай першага тады яшчэ раённага конкурсу. Перамога крута змяніла яе жыццё. Я атрымала новы утульны дом. Прызнаецца, перамагчы дапамагла ўпартасць. Самый страшный для меня конкурс был то, что я не делала с этим, не сталкивалась, но сейчас уже научилась, потому что занялась. Это надо было щипать птицу, потрошить птицу и ничего не повредить и на время. Я это делала первый раз, но мы там, конечно, заняли последнее место. Наша курица была самая страшная. За гэты час программа конкурсу істотна не поменялася. Распілаваць дровы, запрэгчы коня – усё, чым зараз помніцца вясковае жыццё. Журы ацэньвае якасць і хуткасць. Лягчэй таму, у каго добрая падтрымка. Сям'і Молакавых з Шаркаўшчынскага раёна можна было пазайздросціць. Яна прыехала на конкурс з 4 дзецьмі. Хозяйство очень большое, у нас много свинок, много бычков, курочки, уточки. Ну, также дом надо поддерживать. Один день хотя бы в году я могу провести, не один, это уже третий день в году я могу провести весь день с семьей, а не на посевной в поле. Для сям'і Адамовіч з Бешанковіцкага раёна хваляванні ўжо ў мінулым. Зараз яны ў журы конкурсу. А праз некалькі дзён пераможцы «Ладара вёскі 2016» паедуць у Сочы. У складзе беларускай дэлегацыі будуць прадстаўляць нашу краіну на 19-м сусветным фестывалі моладзі і студэнтаў. Хоть и село, да, но не у каждого в доме найдется все то, что сейчас на подворье. Все равно это большой труд. Это надо найти, все привезти, здесь расставить и красиво представить. Сапраўды, выстава дасягненняў сямейнай гаспадаркі – самы смачны конкурс. Удзельнікі прадставілі ўсё, што вырасцілі на ўласным агародзе і прыгатавалі сваімі рукамі. На падворку сям'і Літвіных з Мінскай вобласці не толькі рэкардсмены з градкі. У кожнага ў гэтай камандзе сваё захапленне. Дачка Вераніка добра співае і танцуе, а ў вольны час пераймае ад мамы старадаўняе майстэрства ткацтва. Менавіта гэтая сям'я па выніках усіх конкурсаў прызнана лепшай. Мы участвуем в этом конкурсе уже второй год. Первый год мы дошли только до областного этапа. Мы в Клецке заняли 3-е место. В этом году решили все-таки попробовать рвануть еще раз и все-таки покорить, наверное, область покорили свою. Вышли сейчас на республику, надеемся только на победу, будем стараться. Разом с титулом «Уладар вёскі» молодая сям'я Літвіных повязе дадому приз, мотоблок. А еще самые незабывные успаміны и адрасы своих новых сябров, таких же таленавитых и працавитых. Інна Кириенкова, Марина Романовская, Александр Петровецкий, новини «Глыбокая».